где тут царь? Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Хрысту! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто глядзіць гэты YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб прысвяціць гэты час і выслухаць катэхезу. Няхай гэтыя веды дапамогуць нам глыбей перажываць святую імшу. Запрашаю ўсіх да супольнай малітвы, каб мы адкрылі свае сэрцы, розум, надзеянне Божага Духа, няхай ён нас напаўняе, няхай ён нас вядзе і распальвае сэрцы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу любові і праўды, напоўні нас сваім святлом, дай нам пазнаць праўду, памажы, каб гэтая праўда мяняла нашае жыццё. Адкрывай вочы і сэрцы на пазнанне найбольшай таямніцы нашай веры, таямніцы прысутнасці Хрыста ў Эўхарыстыі. Распалі пабожнасцю нашыя сэрцы, каб мы кожную Эўхарыстыю як мага глыбей перажывалі і спаткаліся з Богам. Ты, который жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю да чарговай катэхезы. Працягваем разважаць паасобныя часткі святой імшы. Святую імшу, Эўхарыстыю мы падзялілі на некалькі частак. Гэта былі ўступныя абрады. Цяпер мы разважаем літургію слова. І сёння канкрэтна хочам прысвяціць гэты час моманту абвяшчэння Евангелля. Святы Ян Павел II у дакуменце Dies Domini так напісаў: таксама трэба мець на ўвазе тое, што літургічнае абвяшчэнне Божага Слова, асабліва падчас эўхарыстычнага сходу, гэта не столькі час для разважання і катэхезы, колькі дыялог паміж Богам і яго народам. Дыялог, у якім прапаведуюцца цудоўныя праўды пра збаўленне і нанова узгадваюцца абавязкі, што вынікаюць з запавету. Народ жа Божы пакліканы да ўдзелу ў дыялогу любові праз падзяку і праслаўленне, а таксама да сведчання сваёй вернасці праз сталы высілак навяртання. Гэта канец цытаты з Яна Паўла II. Асаблівасць гэтых слоў заключаецца ў тым, каб мы аднесліся да гэтага моманту абвяшчэння Евангелія не толькі як да моманту, калі трэба выслухаць чарговы фрагмент са святога Пісання, з Евангеля, але гэта асаблівы момант, который паказвае нам жывую прысутнасць Хрыста. Менавіта з такой нагодаю, з такой мэтаю хочам прачытаць сённяшнюю катэхезу, але таксама тое, што заўсёды кажу, заахвочваю, каб чарговы раз, калі будзем удзельнічаць у святой імшы, каб гэты момант быў асаблівы. Ці я сапраўды распазнаю, адчуваю прысутнасць Хрыста і яго жывога слова, который да мяне прамаўляе. І вось падчас абраду эўхарыстычнага, калі святар ці д'якан чытае Евангелля, тады супольнасць вернікаў устае. Звярнуць увагу трэба на гэты жэст цела, на гэтую паставу, што мы устаем, мы гатовыя, каб не толькі слухаць, але каб ісці за Хрыстом. Ён сваім словам цягне нас за сабою, запрашае нас, заклікае, але таксама пасылае. Гэта той змест, который можам адчытаць, і хочам сапраўды ў такой пазіцыі чування прыняць гэтае слова з вераю. Падчас урачыстай цэлебрацыі Эўхарыстыі кніга Евангеля, пра которую мы ўжо казалі, яна называецца Евангелярый, можа быць прынесена да амбоны ва ўрачыстай працэсіі, якой спадарожнічае святло, гэта лямпёны ці свечкі, і таксама гэтая кніга яе акаджваюць. Тэкст Евангеля можа быць таксама спяваны.
На пачатку і напрыканцы існуе дыялог паміж тым, хто чытае, і сабраным народам. Звярніце ўвагу, тэкст, который будзем чытаць, будзем слухаць, гэта не просты тэкст, гэта тэкст сапраўды дыялогу паміж Богам і яго народам. Гэты тэкст папярэджваюць словы святара, д'якана чи біскупа «Пан з вамі», на который адказваем «І з духам тваім». Далей той, хто чытае Евангелія, абвяшчае Евангелія, кажа так: пачатак ці таксама чытанне святога Евангелія паводле і называе імя евангеліста, з якога будзе прачытана Евангелія. На гэта адказваем «Хвала табе, пане». І калі прачытана ўжо слова Евангелія, той, хто чытаў, кажа «Гэта слова пана», і ўсе адказваюць «Хвала табе, Хрысте». Добра ведаем гэты дыялог, гэтыя словы, сёння звяртаю ўвагу на іх змест. Пан з вамі, пан сапраўды з намі. Гэта той момант, калі засяроджваецца маё сэрца, каб пачуць Божы голас, голас Хрыста. Не д'якана ці святара, который чытае, але голас Хрыста, который праз сваё Евангелле прамаўляе «І з духам тваім». Не і з духам святара, не і з духам д'якана, але і з духам Божым, который мяне напаўняе. Гэта адкрытасць на прыняцце Божага слова з Божым духам. Чытанне святога Евангелія паводле евангеліста «Хвала табе, пане». Праслаўляем менавіта Пана Бога, который праз евангелістаў даў свой змест, сваю праўду, сваю навуку. І напрыканцы гэта слова «Пана», «Пана Езуса», «Хвала табе, Хрыста», праслаўляем Хрыста, который сапраўды да мяне прамовіў. Ужо ў гэтым дыялогу запісана цэлая вартасць абвяшчэння Евангелія, але найважнейшае распазнаць, што гэта не проста тэкст, который трэба пачуць, але гэта голас Хрыста, который да мяне кліча, запрашае і дае мне сваю добрую навіну. Асаблівая пашана да Евангелля падчас Еўхарыстыі вядома ўжо ад даўніх часоў. Відавочна яна ў каштоўным выкананні евангелярыяў, гэта тых кніг, дзе сабраныя фрагменты Евангелія, которые чытаюцца ў нядзелю ўрачыстасці, яны захаваныя ўжо са сярэдневякоўя. А таксама ў звычаі складання евангелярыя менавіта на алтары. Асаблівае месца, дзе складаецца на свяцейшую ахвяру, але гэтая кніга евангеляры заслужыла такую пашану, што складалі яе менавіта на алтары. Акламацыя вернікаў «Хвала табе, пане» чи «Хвала табе, Хрысте», таксама працэсія, кадзідла, пацалунак гэтай кнігі, таксама сведчаць аб тым, што Евангелія цешыцца вельмі вялікім пашанаваннем. Ад сярэдневякоўя святар моліцца ў цішыні перад чытаннем аб чысціні вуснаў і сэрца. Звярніце, калі ласка, на гэта ўвагу. Калі будзем слухаць Евангелія, калі ўстанем, паглядзіце на святара. Ён не адразу ідзе да амбоны, каб чытаць Евангелія, але схіляе сваю галаву ў напрамку алтара і паціху нешта шэпча. Што гэта за словы? Паслухайце, калі ласка. «Усемагутны Божа, ачысці сэрца маё і вусны мае, каб я мог годна абвяшчаць тваё святое Евангелие». Толькі перад чытаннем Евангелія сапраўды моліцца святар такой малітваю. Гэтыя словы ён прамаўляе ціха, нізка схіляючыся перад алтаром. Калі д'якан просіць біскупа ці святара аб благаслаўленне, то тады падыходзіць, нізка кланяецца і гаворыць такія словы: «Благаславі мяне, Ойча». І той, хто благаслаўляе, святар чи біскуп, адпавядае, гаворачы наступныя словы: «Няхай пан будзе ў сэрцы тваім і на вуснах тваіх, каб ты годна абвяшчаў яго Евангелле у імя Айца і Сына і Духа Святога». А на гэта д'якан робіць знак крыжа і адказвае «Амен». Своеасаблівы ўступ – гэта малітва і просьба, каб Бог ачысціў сэрцы і вусны таго, хто будзе ад імя Хрыста абвяшчаць святое Евангелие. Невыпадкова таксама Евангелие мае сваё месца напрыканцы біблійных чытанняў. Як заўважыў адзін з багасловаў,
казаў ён так: як у працэсіі духоўных найвышэйшы важнасцю ідзе на канцы, так у шэрагу чытанняў на канцы ідзе Евангелле. У гэты момант чуем голас самога Хрыста. Яшчэ раз падкрэсліваю менавіта гэта асноўны змест абвяшчэння Евангелля. Пачуць голас Хрыста, паверыць, што гэта голас Хрыста. А калі паверым, што гэта голас Хрыста, зусім інакш мае вушы, сэрца маё і розум будуць прынимаць той змест. Ці я веру, што гэта голас Хрыста, ці бачу, ці адчуваю прысутнасць Пана. Слова Пана прыносіць нам благаслаўленне і збаўленне. Аб такім благаслаўленні просяць вернікі, якія чыняць маленькія крыжыкі на лобе, на вуснах і на сэрцы. На гэта таксама хочам звярнуць асаблівую увагу. Часамі мы робім гэта, калі ўжо так можна сказаць, вельмі шчыра і моцна прывыклі да гэта. А сёння хочам як бы так расшыфраваць, нанова распазнаць, а можа першы раз пазнаць значэнне, змест, навошта мы гэта робім і што гэта для нас абазначае. Нават калі мы чуем слова Евангелля і гэтую заахвоту, святар кажа чытанне, чи пачатак святога Евангелля паводле, напрыклад, Яна, робім хвала табе, Пане, у гэтым моменце. Знакі крыжа на лобе, вуснах і на сэрцы, яны сімвалічна тлумачаць такім чынам, што словы Пана хочам прыняць розумам сваім, хочам прыняць вуснамі сваімі, дзеля таго, каб потом пра іх размаўляць, разважаць, з іншымі дзяліцца, хто не мог пачуць, але таксама прыняць сваім сэрцам і захаваць у сваім сэрцы. Можна таксама маліцца, няхай слова Пана будзе у розуме маім, на маіх вуснах і ў маім сэрцы. На гэта хацеў бы, каб мы звярнулі увагу, каб гэта рабіць таксама без паспеху, але сапраўды, з такой велічнасцю. Могуць быць гэта не такія маленькія крыжыкі, як толькі кропкі, але таксама большыя, каб мы сапраўды распазналі, пачулі, ну і да глыбіны сэрца прынялі гэтае слова, добрую навіну розумам сваім, вуснамі сваімі і сваім сэрцам. Звярнуць увагу таксама трэба на тое, што калі слова Евангелля, абвяшчэнне Евангелля скончылася, святар цалуе святы тэкст, кнігу, і пры гэтым гаворыць шэпча наступныя словы, которых мы, канешне, не чуем, але гэтыя словы наступныя. Словы святога Евангелля няхай змыюць правіны нашыя. Нават прабачэнне лёгкіх грахоў можа дачакацца нас, калі мы сапраўды з вераю прынимаем і спатыкаемся з Хрыстом у яго слове. Няхай слова святога Евангелля няхай змыюць правіны нашы. Вядома, гэта не споведь, але гэта малітва. Калі мы з вераю прынимаем слова Пана, то тады сапраўды гэта вера чыніць цуды і можа таксама здзяйсняць цуды перамены, пра якія мы чулі у Евангелі. Гэта можа здзейсніцца сапраўды толькі тады, калі пасля літургіі будзем імкнуцца лепш пазнаць слова Евангелля праз чытанне святога Пісання, асабіста чы ў супольнасці. Добра, мы пра гэта казалі у часе прыгатавання. Важным элементам з'яўляецца, а можа і неабходным, каб мы ўжо дома, ідучы на святую імшу, плануючы час, знайшлі хвілінку і прачыталі, якое Евангелля я сёння пачую. Для таго, каб сапраўды, калі мы ўжо будзем яго слухаць, каб гэтае слова да нас больш актыўна прамаўляла, каб мы сапраўды былі прыгатаваныя, каб мы ўжо былі, можа, парушаныя ў сэрцы і цяпер у часе літургіі пачулі, што гэта менавіта да мяне Бог кажа гэтае слова. Падчас абвяшчэння Евангелля сам Езус прамаўляе да свайго касцёла. Адсюль больш урачысты характар яе чытання, чи таксама спявання падчас чым іншых чытанняў у літургіі слова. Справа ідзе не толькі пра само слова Пісання, але Слова Божае, якое сталася целам і цяпер прысутнае у гэтым сакраменце. Слова сталася целам
і пасялілася між намі. На пачатку першае, другое чытанне гэта Слова Божае, Слова Божае. Тут Езус Христус Слова, которое сталася целом. Глыбіня Божага Слова, которое прамаўляе людскімі вуснамі Езуса Христа. Такая рэчаіснасць і погляд веры выклікаюць дзве справы. Як пісаў кардынал Люсцігер, па-першае, факт, што сабранне ўсяго люду, народу Божага устае ў гэты момант, гэта не толькі пашана, як устаюць вучні, калі ўваходзіць настаўнік. Тут справа ідзе пра нешта большае, а менавіта ў хрысціянскай мове жэстаў устаць абазначае выпраставацца, як паралітык перад Езусам устаў са свайго ложка і стаў на нагах. І сказаў спаралізаванаму: «Кажу табе, устань, вазьмі насілкі свае і ідзі дадому свайго». Той адказаў, той адразу, устаўшы перад ім, узяў тое, на чым ляжаў, і пайшоў дадому свайго, славячы Пана Бога. Звярніце ўвагу, гэта тая глыбіня інтэрпрэтацыі мовы жэстаў, якім ёсць устанне ў часе Евангелія. На слова Пана мы хочам устаць. Гэтае слова паднімае, выпрастоўвае нас, абуджае нас з такой паралізаванасці духоўнай ці таксама маральнай. Гэта таксама пастава з мёртвых паўстання. Паўстанне з мёртвых, якое здзейсніў Езус Христус. Ён устаў з мёртвых, стаў сярод збянтэжаных вучняў. Чытаем у Евангелі так: «Калі яны казалі пра гэта, сам Езус стаў сярод іх і сказаў ім: спакой вам». Гэта таксама тое сабранне, у которым мы прынимаем удзел, вызнае веру з мёртвых паўстанні. Прыходзіць Езус, который будзе прамаўляць, і гэтае слова я хачу прыняць стоячы, выпрастаўшы, поўны жыцця, надзеі і адкрытасці розуму свайго, вушэй сваіх і свайго сэрца. Сабранне, якое стаіць, гэта сабранне з мёртвых паўсталых, якое прымае ўваскрослага Хрыста, які ўваскрашае сваіх братоў словам сваім. На гэта трэба звярнуць увагу. Гэтае слова, яно выбівае, яно выцягвае нас, яно выклікае нас з тых грабоў, з тых грабніц, у которых мы вельмі часта жывем. Гэта добрая навіна, гэта тое святло, надзеі, якое праліваецца менавіта праз абвяшчэнне Евангелля. Стоячы вітаем уваход Хрыста, аспяваючы «Аллелуя», добрую навіну ад Бога, хочам яе прыняць, яе чакаем, ад яго толькі можам яе атрымаць. Па-другое, абвяшчэнне Евангеля належыць да слугі, які мае пасвячэнне – біскуп, святар чи д'якан. Першае, другое чытанне, звярніце увагу, могуць чытаюць лектары, людзі светскія, которые не маюць пасвячэння, которые маюць адпаведнае прыгатаванне, допуск касцёла, але Евангелие чытае толькі асоба духоўная – біскуп, святар чи д'якан. Зраўнаны з Хрыстом галавою праз сакрамент пасвячэння, сведчыць ён перад сабраннем, што гэта незвычайнае слова, але менавіта, што гэта жывы Хрыстус, які, карыстаючыся яго маім святарскім голасам, прамаўляе да свайго касцёла. Пасвечаны слуга з'яўляецца гарантам словаў Евангеля. Адсюль гэтыя дзве урачыстыя і кароткія авакацыі на пачатку «Хвала табе, Пане» і на заканчэнне «Хвала табе, Хрыста». Не праслаўляем і дзякуем святару, д'якану, біскупу за тое, што так супер прачытаў, добра, выразна, але праслаўляем Хрыста, которага мы распазналі ў гэтым слове і который да нас прамаўляе. Справа ў тым, каб сапраўды распазнаць Хрыста, які выказваецца ў добрай навіне. І у ім выканаліся абяцанні Пісання, і ўсе дары Бога для ягонага народу менавіта сталіся рэчаіснасцю. Некалькі разоў ужо узгадвалася абвяшчэнне, пракламацыя. Гэта не толькі звычайнае, лепшае ці горшае прачытанне біблійнага тэксту. Гэта урачысты пазык голасу і сэрца слову Езусу Хрысту, каб ён прамовіў да нас сёння, тут і цяпер.
Адзін з каментатараў Бібліі, апісваючы своеасабліва Евангелія паводле Лукі, выбраў 7-разовае сёння у вуснах Езуса і прадставіў гэта так. 7-разовае слова «сёння» у Евангеліі Лукі выразна паказвае, што тагачасныя падзеі здзяйсняюцца таксама сёння, калі іх святкуем падчас літургіі, калі цэлябруем, калі яны абвяшчаюцца. На гэта трэба нам таксама звярнуць увагу. Апавяшчэнне пра найважнейшыя падзеі ў жыцці Езуса. Евангелія кажа, што сёння людзі перажылі збаўленне. Першае сёння злучана з нараджэннем Езуса Хрыста. Анёл панскі абвяшчае пастухам: «Нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан». Сёння выканалася абяцанне Месіі са старога запавету, які вызваліць свой народ. Падчас хросту Езуса голас з неба кажа так: «Ты, сын мой умілаваны, цябе я ўпадабаў». У некаторых манускрыптах маем такі пераклад: «Цябе я сёння парадзіў, цябе я сёння нарадзіў». Бог пацвярджае яго, Езуса Хрыста, Божае сыноўства і ўдзяляе Езусу Духа Святога, каб ён моцаю ішоў сваю дарогаю, аздараўляў хворых, выконваў Божыя справы. Падчас першага публічнага выступлення Езус сам абвяшчае ў сінагозе ў Назарэце: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Гэта быў пачатак году збаўлення, году ласкі. Сёння на вачах людзей здзяйсняюцца таксама словы, абяцаныя праз прарока Ісаю. Езус нясе добрую навіну убогім, вязням абвяшчае свабоду, сляпым дае зырок, а зняволеных адсылае свабоднымі. Калі аўздараўляе спаралізаванага, людзі ў захапленні кажуць: «Яны славілі Бога і напоўненыя казалі: дзіўнае мы бачылі сёння». Падчас спаткання з Закхеем і яго сябрамі слова «сёння» чуем 2 разы. На пачатку Езус кажа: «Закхей, хутчэй спускайся, бо сёння мне трэба увайсці ў твой дом». А калі Закхей, дзякуючы спатканню з Езусам, перамяняецца ў сэрцы і прысягае аддаць бедным палову сваёй маёмасці, Езус прамаўляе да яго: «Сёння прыйшло збаўленне ў гэты дом, таму што і ён сын Абрагама». Апошняе сёння чуем падчас укрыжавання. Калі злачынца просіць Езуса, каб прыгадаў яго, калі ён прыйдзе ў сваё валадарства. А Езус адказвае яму: «Сапраўды кажу табе, сёння будзеш са мной у раі». Гэта той біблійны каментарый, который паказвае нам у Евангеліі Лукі 7 разоў 7 сёння, которые сапраўды здзейсніліся ў той час, у той дзень, калі Езус Хрыстус жыў. Але сёння, калі мы ў нашае сёння, цяпер, тут і цяпер чуем гэтыя словы, яны не звязаны толькі з гісторыяй «тады так было». Слова «сёння» гучыць таксама сёння. Той сам Хрыстус прамаўляе, тыя самыя справы чыніць, да мяне, як да свайго вучня прамаўляе. І маё заданне, мой прывілей, ласка, гэта моя дарога, каб сёння пачуць гэтае слово. Не ўчора, не заўтра, але менавіта сёння. Задай сабе пытанне: якое слово ты сёння пачуў, калі быў на імшы святой? Якое ты слово пачуў і вынес з сабой, якое слово сёння да цябе прамаўляе? Ці Хрыстус сёння быў у тваім сэрцы менавіта праз дар Божага слова? Няхай гэтая катэхеза, мае дарагія, дапаможа нам чарговы раз, калі пойдзем на святую імшу, глыбей перажыць гэты момант абвяшчэння Евангелія. Каб мы сапраўды адчулі, зразумелі кожны жэст, который будзем выконваць мы, як вернікі, каб мы паглядзелі на д'якана ці святара, як ён чытае, як рыхтуецца да чытання, каб мы сапраўды удзельнічалі ў гэтым дыялогу, але перш за ўсё, каб у слове, якое пачуем, спаткалі, учулі жывога Хрыста, які прамаўляе да свайго народу, да кожнага з нас. І прамаўляе не калісьці там, калі быў, хадзіў і жыў на гэтым свеце як чалавек, але прамаўляе тут і цяпер, сёння, у маім касцеле і ў маім сэрцы. Дзякую вам за ўвагу. Хвала Хрысту.
хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.